Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, як звычайна абмярковаем падзею Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, вось і зараз мы ўжо уступаем у цыкл рэгулярных сустрэчаў раз на 2 тыдня з нашым шаноўным экспертам, амерыканістам, дарадцам агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва Антонам Пяньковскім. Добрый дзень, Антон. Так, уважаных слухачоў і гледачоў. Ну што ж, Антон, мы з вами ўсё думалі, якую ж тэму для нашага пачатку вось гэтага цыклу рэгулярных стрымаў, так бы мовіць, супрацоўніцтва абраць, і пасля недоўгіх разваг вырашылі ўсё ж таки паразважаць пра НАТО і яго будучыню. Тым больш, што ўсё ж таки трэба шырэй глядзець не толькі там нейкімі вузкімі катэгорыямі, а увогуле, как бы, што можа нейкія глобальныя працэсы, якія тым ці іншым чынам, можа быць, нейкім гібридным чынам могуць закрануць і Беларусь. Антон, але давайте, можа быць, перад гісторыю такую, чаму мы ўсё ж таки вырашылі менавіта тэму НАТО закрануць у сённяшняй размове? Што стала падставай, прычынай, триггерам, так бы мовіць? Триггером. Триггер, як заўсёды, навіны, як вы слушна заўважылі, ўсё ж таки абмяркоўваючы, вырашылі неяк сысці ад выключнай беларускай павестцы, дзе ўсё тлумачыцца Лукашэнкам, і нават уся сусветная павестка толькі глядзіцца праз прызму Лукашэнкі. Свет трошачку шырэйшы, і зараз вельмі шмат абмяркоўваецца канцэпт таго, што называется стратегічнай аўтаноміяй Еўропы, аўтаноміяй у сферы бяспецы і абароны. Ну і плюс да таго, апошнім часам паважаны Дональд Трамп, прэзідэнт Злучаных Штатаў, вельмі часта выказваецца наконт навошта яму НАТО, навошта Злучаным Штатам НАТО, навошта Еўропе НАТО. Вось нават ўжо невялікія краіны Еўропы таксама пачалі задавацца гэтым пытаннем. Апошнімі днямі былі навіны, падаецца, і Словенія прапановы правесці нейкі агульна краінавы рэферэндум, дзе трэба вызначыцца, навошта Словеніі НАТО, альбо трэба выйсці і не ўдзельнічаць у гэтым вайсковым альянсе, які зараз апошнім часам выглядае вельмі шмат пытанняў. Таму я прапаную трошачку паразважаць, як так склалася, чаму мы зараз апынуліся вось у гэтай цікавай кропцы, і, магчыма, зрабіць некаторыя прагнозы, як можа будавацца еўрапейская бяспека далей, бо ўсё ж таки нас больш цікавіць еўрапейская бяспека, а азіяцка-тыхаакіянскі рэгіён так другаснае пытанне, я лічу, асабліва для нас. Антон, але першым мы вось перайдзем да такой глобальнай, да, вот гэтага дыназаўра палітыкі сусветнай Трампа, і вот как бы пагаворым праз прызму яго заяў, яго рашэнняў. Можа быць, сапраўды трошачку пра заяву прэм'ера Словеніі, якую ён зрабіў з нагоды таго, што вот, можа быць, трэба нашай краіне выйсці з НАТО. У той же час я гляжу у гэтага прэм'ера Словеніі, у яго даволі моцныя антыукраінскія заявы. Ён збіраецца на сустрэчу ў Маскву, і такі, как бы, адпаведна, тренд, дакладней, курс нейкі, ці то палітычны, ці то ідэалагічны, ці то яшчэ які там фінансавы, у той бок неяк скіроўваецца. Гэта звязаныя от гэтыя погляды у той маскоўскі бок і заадно словы пра выхад з НАТО, ці не? Безумоўна, гэта звязана. І тут мы мусім правязаць такую больш шырэйшую оптыку. Прабачце, я зноў вярнуся да дыназаўру, да Дональда Трампа, які яшчэ некалькі год таму пачаў патрабаваць ад еўрапейскіх краін сябраў НАТО больш выдаткоўваць на ўласную, перш за ўсё, конечно, ўласную бяспеку. І вось гэтае славутае падвышэнне з 2 до 5%, якое для значнай колькасці краін Еўропы лічыцца таким занадта высокім адсоткам, незразумела высокім адсоткам, і, магчыма, патрабуючым вельмі складаных
внутрыэканамічных рашэнняў. І частка краін, тут мы можем узгадаць тую самую Угоршчыну, якая вось да апошняга часу ішла ў такім занадта прагматычным і занадта макіявелійскім накірунку, то бок вырашаючы, ну вось нафту танней купляць у Расіі, ну таму нам менавіта не трэба разрываць стасункі цалкам з Расіяй, магчыма, неяк вось пагуляць у нейкую персанальную лаяльнасць да Владимира Путина. Безумоўна, кейс Словении тут таксама часткова падобныя і магчыма, гэта вымушанасць гэтай краіны прымаць досыць непрыемныя рашэнні, гледзячы на уласны сацыяльны стан, гледзячы на уласныя бюджэты і, магчыма, разлічваючы уласныя рызыкі, параўноўваючы гэта з патрабаваннем вялікіх краін НАТО, у тым ліку Злучаных Штатаў, выдатковаць на ўласную бяспеку значна больш. Да таго, мы яшчэ мусім дадаць оптыку такой вельмі блізкай да Словенії краіны, гэта Аўстрыя, з якой, магчыма, і кіраўніцтва Словенії сябе будзе часам параўноўваць, і для грамадства гэтай краіны вельмі лёгка параўнаць сябе з суседняй Аўстрыяй, якая не з'яўляецца краінай-удзельніцай НАТО і, так бы мовіць, не мусіць гуляць вось гэтую бясконцую гульню трансатлантычнай бяспекі, якая апошнім часам стала занадта складанай. Ну і да таго мы мусім дадаць трошачку такой паўднёвай логікі. Падаецца, на мінулым тыдні кіраўніцтва Іспаніі пачало размаўляць так досыць жорстка адносна супрацоўніцтва са Злучанымі Штатамі ў межах НАТО як арганізацыі і патрабаваць таго, што апошнія ўжо, падаецца, дзесяцігоддзі вельмі шмат абмяркоўваецца ў брусельскіх кабінетах, увогуле ў еўрапейскай палітыцы. Гэта той самы канцэпт стратэгічнай аўтаноміі. То бок нам не патрэбна НАТО, нам патрэбна свая уласная інфраструктура бяспекі, якая будзе цалкам кіравацца, якая будзе, скажем так, незалежная ад іншых там трэціх гульцоў. Канешне, тут мы бачым такі практычны канфлікт, калі Іспанія не можа сабе дазволіць дадатковыя выдаткі на бяспеку, асабліва вось праз гэту падвышаны трэшхолд, які навязвае Дональд Трамп, то бок нават гэтыя 2% для той жа Іспаніі занадта шмат, але ж і цярпець патрабаванні і маніпуляцыі амерыканскага ўраду, для іх таксама гэта значна вялікія кошты. Вось, таму падсумоўваючы, зараз еўрапейскія краіны, еўрапейскія сябры НАТО і краіны еўразвязу, гэта ўсё ж такі трошачку розныя па сваім складзе альянсы, апынуліся вельмі складаным становішчы, якое патрабуе вельмі складаных рашэнняў з пункту гледжання, перш за ўсё, грашэй, бюджэтаў і прыняццё вельмі хуткіх рашэнняў. А для таких, ну, прабачце за гэты тэрмін, для маленькіх краін, як Словенія, гэта можа быць шанец і для нейкіх папулісцкіх палітычных сілаў унутры тых ці іншых краінаў, якія могуць прасоўваць не вельмі папулярныя зараз у Еўропе інтарэсы альбо погляды, у тым ліку і нейкае энергетычнае альбо іншае супрацоўніцтва з Расіяй альбо з кімсьці іншым, хто наўпрост альбо так ускосна, вось вы заўважылі гэтае слово, якое мне вельмі не падабаецца, гібрыдна, шкодзіць інтарэсам Еўропы у кароткатэрміновай перспектыве і ў доўгатэрміновай таксама. Я маю на ўвазе той жа Кітай. Атрымліваецца, што сышліся как бы з двух бакоў, але ну как бы і розныя прычыны, розныя падставы, але незадаволенасць НАТО. Як з боку ЗША Трамп выказвае незадаволенасць НАТО, так і еўрапейскія краіны таксама незадаволеныя НАТО. А калі ўсе незадаволеныя, так ці не прыкмета гэта таго, што ну как бы арганізацыя аджыла сваё?
Вельмі добрае пытанне. Яно, дарэчы, падводзіць меня вось да наступнага тэзіса, які я хацеў прапанаваць. Сапраўды, зараз усе незадаволеныя, але ж, на жаль, няма альтэрнатываў. І тут мы мусім, прабачце за гэты такі спін-офф у нашай размове, трошачку зазірнуць у 90-е гады і той крызіс ідэнтычнасці НАТО, які склаўся пасля разбурэння Савецкага Саюза і знішчэння арганізацыі Варшаўскай дамовы. Безумоўна, падчас халоднай вайны НАТО існавала дзеля таго, каб стрымліваць савецкую угрозу, савецкую пагрозу у цэнтральнай Еўропе, і гэта была асноўная і галоўная мэта. Гэта тая мэта, на якой будавалася, прынамсі, амерыканская вайсковая інфраструктура ў Еўропе, размяшчалася тая ж самая ядравая зброя амерыканская ў Еўропе і гэтак далей. Вось, ну, тут мы, конечно, мусім аговарыцца, што НАТО было створана трошачку загадзя, некалькі год раней, чым та ж арганізацыя Варшаўскай дамовы, але ж, ну, ўсё ж таки была тая арганізацыя альбо не. Всем было відавочна, што Савецкі Саюз і яго проксі неслі ў той момант велічэзную пагрозу краінам Еўропы пасля таго, як гэта падкрэсліў у фултонскай прамове прэм'ера Великабрытаніі. Але ж ўсё ж такі у 90-е гады, калі гэтая самая пагроза з усходу знікла, з'явілася вось гэты вакуум у ідэнтычнасці НАТО. То бок, навошта НАТО, калі знікла арганізацыя Варшаўскай дамовы, Савецкі Саюз таксама сам сябе разбурыў, і навошта там НАТО? Безумоўна, арганізацыя магла працягваць існаваць пэўны час, вось, кіруючись пэўнай інерцыяй, і натаўскія бюракраты, ну, конечно, не хацелі б страчваць свае заробкі, свае пасады і так далей, але гэта не магло працягвацца неяк занадта доўга. Вось, і тады НАТО перайшло ад канцэпцыі такой калектыўнай абароны, ад калектыўнай collective defense да калектыўнай бяспекі. І тут першым прыкладам мы можам узгадаць падзеі ў Югославії, ну і, безумоўна, тое прымяненне НАТО, пятага, прабачце, артыкула НАТО падчас амерыканскай і натаўскай аперацыі на Блізкім Усходзе, пачынаючы з 2001 года. То бок, мы бачым, як гэты вайсковы альянс тады перанакіраваўся, адаптаваўся, калі знікла першапачатковая пагроза на нейкія іншыя рэгіёны. То бок, ну, той же Блізкі Усход мы усе назіралі, як доўга і як балюча цягнуліся гэтыя падзеі. Ну і там мы можам узгадаць яшчэ шэраг іншых аперацый, дзе у тым ці іншым стане удзельнічалі сілы НАТО, тую ж Лівію з разбурэннем рэжыма Каддафі і гэтак далей. Але ж зараз мы бачым у пэўным сэнсе рэнесанс той самай пагрозы ў Еўропе. То бок, ад моманту, калі ў 90-е гады і Владзімир Ельцин і тагачасны Пуцін спрабавалі далучыцца да НАТО і, так бы мовіць, стаць часткай вось гэтага альянсу, сучасная Расія ператварылася вось тую самую пагрозу, якой яна была, калі альянс ствараўся і большую частку часу, які ён існаваў. І зараз мы бачым, як вось гэты дысананс, як праз вось гэтую історыю адаптацыі і ідэалагічнай і пераасэнсавання НАТО, тыя ці іншыя розныя чальцы НАТО пачалі бачыць сэнс мэту этой арганізацыі вельмі по-рознаму. І тут мы не можам не заўважыць, што апошнім часам, асабліва пасля вяртання Дональда Трампа ў
Белы дом Злучаныя Штаты разглядаюць як сваю галоўную пагрозу камуністычную партыю Китая. То бок гэта наўпрост прапісана ў стратэгічных дакументах Белага дома і Пентагона, што тое, што зараз адбываецца ў Еўропе, не з'яўляецца галоўнай прызмай цэнтрам іх увагі і гэтак далей. І, канешне, тут яны лічаць, што пасля усіх апошніх 3 дзесяцігоддзяў яны могуць чакаць ад еўрапейскіх партнёраў НАТО удзелу у тых ці іншых аперацыях, якія будуць шкодзіць інтарэсам Китая і, безумоўна, іншым аперацыям, якія Злучаныя Штаты лічаць мэтазгоднымі з пункту гледжання сваёй уласнай бяспекі, як гэта было на пачатку 2000-х. То бок, калі Злучаныя Штаты лічаць вельмі моцнай пагрозы для сябе ядравую праграму Ірана, яны лічаць для сябе мэтазгодным патрабаваць ад еўрапейскіх партнёраў НАТО таксама удзельнічаць у гэтай аперацыі. Мы ўсе назіралі рэакцыю еўрапейскіх партнёраў па НАТО, як яны скажем так, вельмі павольна, альбо так скептычна паставіліся да гэтай аперацыі і ўвогуле адмовілі, частка краін нават адмовіла амерыканскім войскам у выкарыстанні той ці іншай вайсковай інфраструктуры. То бок мы бачым у пэўным сэнсе адаптацыю трансатлантычнай інфраструктуры бяспекі пад сучасныя выклікі і адначасова з гэтым адаптацыю пад вельмі розны светапогляд, які адбудаваўся за апошнія дзесяцігоддзі. І тут мы прыходзім да вельмі цікавай логікі, што апошнія гады, і гэта быў адзін з перадвыбарных аргументаў Дональда Трампа, гэта тое, што праз тую бяспеку, якую нам, прабачце за гэтае слово, аутсорсіць краіны Еўропы, мы туды перабросілі амерыканскіх вайскоўцаў, пабудавалі там шмат інфраструктуры, ядравую зброю і гэтак далей. Еўропа можа жыць досыць камфортнае жыццё, паглядзіце, у іх ёсць камфортныя сацыяльныя страхоўкі, ввогуле тая самая сацыялка, якая ў Злучаных Штатах наўпрост не існуе. То бок чалавек забяспечаны ў сацыяльнай сферы значна лепей, чым у саміх Злучаных Штатах. Вось праз гэтае неравенства у пэўным сэнсе маніпулятыўна выкарыстанае Дональд Трамп і смог прыцягнуць значную частку свайго электарату. І зараз для краін Еўропы паўстае пытанне, ці ім патрэбна скарачаць пэўныя выдаткі на фінансавыя сферы дзеля адбудавання сваіх вайсковых і абарончых магчымасцяў, ці ім трэба яшчэ пачакаць і даведацца, што будзе далей у гэтым небяспечным сюжэце. Тут мы можам, напрыклад, выкарыстаць тую ж Нямецчыну і бягучы ўрад Мерца, які патрабуе ад немцаў менш хварэць, менш браць бальнічныя там і гэтак далей, больш плаціць за свае страхоўкі, бо ўрад не можа адначасова падтрымліваць і адбудаванне вайсковых здольнасцяў Бундесвера і той інфраструктуры, якая існуе в Нямецчыне, і вось гэтую сацыяльную сферу. То бок тут трэба ўсё ж таки выбіраць альбо першае, альбо другое. То прыводзіць да яшчэ большага і большага сацыяльнага напружання. То бок, на прыкладзе той же Германії мы бачым узлёт папулярнасці правапапулісцкіх альбо ввогуле правых партый. Дарэчы, сам урад Мерца да правых партый прыналежыць, але ж той же самый славуты АФД, якая, мы ведаем, як ставіцца да Пуціна, да супрацоўніцтва з Расіяй і гэтак далей. То бок, сучасная структура бяспекі ў Еўропе і як гэта выглядае з пункту гледжання еўрапейскіх падаткаплатнікаў і амерыканскіх падаткаплатнікаў, зараз вельмі складаная і вельмі небяспечная. Антон, у такім выпадку спрагназуем сабе сітуацыю. Трамп перайдзе ад гэтых сваіх шматгадовых заяваў пра трэба ці не трэба, зараз выйдзем ці не выйдзем, ці вот якой дарогай, праз якую дзвер выйдзем з НАТО, нарэшце возьме і выйдзе. Што далей? Вот як можна спрагназаваць сітуацыю?
створыцца еўраната нейкая, ці все разыдуцца ўздыхнуць з палёгкай, скажуць, ну цяпер нам не трэба тут скідавацца на вайсковы бюджэт і будуць чакаць прылёта расійскіх шахедаў умоўных, ці вот як оно бачыцца? Так, сапраўды, вельмі цікавае пытанне. Ну, перш за ўсё, маё ўласнае меркаванне, Злучаныя Штаты, нават зараз пры ўрадзе Дональда Трампа, не могуць выйсці з НАТО. То бок, канешне, ну, пэўны лазейкі, у тым ліку юрыдычныя, яны могуць быць, то бок, з пункту гледжання, з юрыдычнага пункту гледжання гэта ўсё ж таки магчыма, але ж верагоднасць гэтага яна не існуе. Што Злучаныя Штаты могуць зрабіць, гэта скараціць сваю прысутнасць у Еўропе і скараціць свае выдаткі на амерыканскую вайсковую інфраструктуру ў Еўропе. І гэта тое, што мы уже заўважаем апошнім часам, гэта тое, што мы заўважалі апошні год. То бок, калі сачыць з навінамі, то мы убачым, што Злучаныя Штаты альбо пагражаюць, альбо папярэджваюць тыя ж краіны цэнтральнай Еўропы аб тым, што яны скарачаюць проста колькасць амерыканскіх вайскоўцаў на тэрыторыі, выводзяць тыя ці іншыя сілы, тыя ці іншыя кантынгенты. У тым ліку гэта закранула краіны Балтыі, якія зараз, не толькі зараз, апошнія гады, прабачце, знаходзіліся у вельмі вялікай небяспецы і адчувалі вось гэтую вялікую небяспеку з боку расійскай пагрозы. Але ж урад Дональда Трампа скараціў тую вайсковую альбо вайсково-тэхнічную дапамогу, якая у выглядзе фінансаў дапамагала гэтым краінам адбудоўваць свае вайсковыя здольнасці. Гэта актуальна не для ўсіх краінаў, то бок, напрыклад, кантынгенты амерыканскія ў Польшы, яны ўзмацняюцца, Напрост праз тое, што ўрад Дональда Трампа бачыць у кіраўніцтве Польшы і ў палітычным курсе Польшы досыць надзейнага саюзніка, і праз тое, што гэтая краіна сапраўды выдатковая вельмі шмат, плоціць вельмі шмат вось з гэтых патрабуючыхся 5%, і ўвогуле ў сваім палітычным курсе ідзе досыць у фарватары бягучай адміністрацыі Дональда Трампа. Але ж гэта, падкрэслю, актуальна не для ўсіх краінаў. Калі мы узгадаем тую ж, напрыклад, Гішпанію, ну, вельмі складана лічыць, што ўрад Дональда Трампа будзе глядзець неяк па-сяброўску на кіраўніцтва Гішпаніі, асабліва вось пасля ўсіх гэтых пікіровак і сітуацыі з амерыканскай вайсковай інфраструктурай і бягучай аперацыі ў Армузскім праліве. То бок, выйсці Злучаныя Штаты хутчэй за ўсё не выйдуць. Але яны могуць скараціць свае выдаткі на тое, што адбываецца ў Еўропе, запаволіць пастаўкі і продаж узбраення ў Еўропу. То бок, канешне, яны не могуць адмовіцца ў продажы тых ці іншых узбраенняў, у тым ліку ў Украіне, але ж запаволіць гэты працэс альбо замяніць прыярытызацыю, каму яны першаму прадаюць тыя ці іншыя, напрыклад, сістэмы ПВА, альбо іншыя, яны цалкам могуць. Ну і перанакіроўваць свае вайсковыя выдаткі, той самы славуты вайсковы бюджэт новай адміністрацыі Дональда Трампа, які ўзрос яшчэ больш у параўнанні з мінулымі, на іншыя рэгіёны. То бок, тое, што было падкрэслена ў афіцыйных і выцекчыхся дакументах Пентагону, дзе падкрэслівалася, што іх перш за ўсё цікавіць Кітай і вайсковае супрацьстаянне з Кітаем. То бок, гэта уздымае пытанне, а хто зойме вось гэты вакуум? То бок, гэты вайсковы вакуум немагчымы ў Еўропе. Наўпрост праз тое, што часткова так Еўропа забяспечвае сябе інфраструктурай або вырабніцтвам тым ці іншых узбраенняў. Ну, тут мы можам згадаць той же Рейнметаль, танкі, гэтак далей. У той же Францыі вельмі вялікія індустрыяльныя здольнасці па частцы ўзбраенняў. Але ж часткова ўсё ж такі Злучаныя Штаты займаюць крытычныя нішы па накірунках, без якіх
якіх уявіць сябе эфектыўнае вайсковае супрацоўніцтва немагчымае. І гэта перш за ўсё выведка, гэта амерыканскія спутнікі, гэта вочы і вушы НАТО, якія амаль што цалкам прыналежаць Злучаным Штатам. Гэта здольнасці па хуткай перабросцы узбраенняў, то бок той же тыя ж самалёты, пры дапамозе якіх перабрасываюцца узбраенні і вайсковыя кантынгенты і гэтак далей. Дазапраўка самалётаў, то бок вельмі значная частка зараз не можа быць заменена, і гэты вакуум ён не можа існаваць у бягучай інфраструктуры бяспекі ў Еўропе. І гэта ўздымае пытанне, што Еўропе, калі яна вырашыцца на нейкае еўра-НАТО, альбо не ведаю, як гэты альянс можа называцца, ім трэба амаль што з нуля адбудаваць некаторыя накірункі, якія дагэтуль цалкам аутсорсіліся Злучаным Штатам. Ну і не апошняе пытанне, гэта ўсё ж таки ядравая зброя. Так, мы ведаем, што і тая ж Францыя мае ядравую зброю і прасоўвае свой светапогляд на тое, як гэта ядравая зброя мусіць размяркоўвацца і выкарыстоўвацца ў еўрапейскіх стратэгіях. Мы маем тую ж Великабрытанію, якая зараз нават праз Брэксіт, падаецца, значна бліжэй да Еўропы стала, чым гэта было яшчэ некалькі год таму. Але ж усё ж такі гэта патрабуе вельмі хуткіх і вельмі рашучых выдаткаў і існавання нейкага лідара ў еўрапейскай бяспекі, і нейкая краіна, нейкая буйная краіна мусіць узяць на сябе адказнасць і адбудаваць тыя накірункі, якія зараз Злучаныя Штаты могуць взяць і альбо цалкам прыбраць, альбо абмежаваць выкарыстанне сваімі еўрапейскім партнёрам. Ну і у гэтай сітуацыі, ведаеш, я адразу прыгадаў, здаецца, учора завершылася чарговая сустрэча ў Рамштайне, і дзе па выніку якога прэзідэнт Зеленскі расказваў, якія дапамога, што будзе зроблена, і там не толькі пра грошы размова ідзе, там пра новыя беспілотнікі, пра нямецкія шахеды, умоўна кажучы, якія пастаўляюцца ў краіне, пра сістэмы ПВА, якія вырабляюцца еўрапейскімі краінамі. То есть такое адчуванне, што Еўропа троху как бы расшевелілася і пачала актыўнічаць у гэтым накірунку, але ці дастаткова гэтага на сённяшні дзень? Слухайте, так выглядае, што Еўропа нарэшце прачынаецца. Вельмі, канешне, шкада, што гэта што такім будильнікам стаў Дональд Трамп, і што толькі праз вось гэтай пагрозы разрыву трансатлантычнай інфраструктуры бяспекі мы бачым, што Еўропа неяк абуджаецца. Дарэчы, вось вы узгадалі стварэнне нямецкіх шахедаў. Мы ведаем, што тыя ж Злучаныя Штаты взяли так на узбраенне вось гэтую тактыку шахедаў, і нейкі аналаг вось падобных дронаў, тым ліку яны выкарыстоўвалі падчас сваёй вось апошняй аперацыі. То бок таксама Злучаныя Штаты адбудоўваюць свае вайсковыя здольнасці і не сядзяць на месцы толькі на тых узбраеннях, якія былі падбудаваны альбо распрацованы дзесяцігоддзі таму. То бок не трэба казаць, што яны абапіраюцца толькі на нейкую існаваўшую да Дональда Трампа вайсковую інфраструктуру, на вайсковае мысленне. Яны таксама нешта робяць, каб адбудаваць свае магчымасці. Але ж адначасова з гэтым, так, вы слушна заўважылі, што зараз для вельмі вялікай колькасці краін, і тут мы мусім узгадаць і Нямецчыну, і Польшу, і тую ж Францыю, паўстала пытанне простага адбудавання тых
тых вайсковых магчымасцяў, якія альбо былі просто заброшаныя за апошнія дзесяцігоддзі, альбо не выкарыстоўваліся, то бок трэба ўсё ж таки штосьці рабіць. І мы бачым практычныя крокі, што гэта пачало рабіцца. Падаецца, каля месяца таму былі навіны про тое, што в усходнім Берліне вельмі смешна гэта зараз выглядае, што нейкія часы усходняга Берліну існавала прадпрыемства, якое вырабляла, падаецца, нейкія артылерыйскія снаряды, і было праз нейкую канверсію перабудавана на нейкія все ж таки цывільныя патрэбы. З апошняга месяца зноў пачало вырабляць снаряды, якія зараз вельмі патрэбныя Еўропе і самой Украіне. То бок практычныя крокі, яны безумоўна ідуць. Да, дарэчы, я чуў, калі не памыляюся, ці то Volkswagen, ці то Opel пэўныя свае заводы накіроўваюць на вырабніцтва не машын, а боепрыпасаў. Сапраўды, гэта так. Пытанне, то бок, тут не пустае пытанне, сапраўды Еўропа прачнулася. Гэта вельмі добрая навіна увогуле і для Беларусі, і увогуле для заходніх дэмакратый вельмі добра. Кепска, што толькі зараз, вось шкада, што падзеі 2014 года не навучылі кіраўніцтва Еўропы глядзець трошачку у будучыню. Як мы ведаем, глядзець могуць не толькі лишь усе, як казаў адзін з палітыкаў, і неяк прагназаваць патрэбы ўласных вырабніцтваў для ўласнай бяспекі. То бок мы бачылі, я лічу, досыць неслушную палітыку тагачаснага кіраўніцтва Германіі, якое зараз вельмі моцна крытыкуецца ў самой Нямецчыне славутая Ангела Меркель, якая, скажем так, не прымала патрэбных рашэнняў у моманты, калі гэта не было б настолькі балюча і не патрабавала б настолькі непрыемных рашэнняў, якія бы прыводзілі да сацыяльных настраенняў, сацыяльнай напружанасці і гэтак далей, і да вось гэтай самай пасткі. То бок, калі узмацняецца гэты грамадскі сацыяльны ціск, калі простыя еўрапейскія падаткаплатнікі могуць убачыць на сваіх уласных гаманцах, што паглядзіце, вось гэта еўрапейская бяспека, яна каштуе не проста неяк віртуальна, абстрактна, нейкія вялікія грошы, не ведаю, ты 90 мільярдаў, 60 мільярдаў ад НАТО, яшчэ штосьці, а каштуе кожнаму еўрапейцу нейкія вельмі канкрэтныя грошы, што яны могуць убачыць па сваіх страхоўках, па сваіх падатках і гэтак далей. Гэта можа падвысіць шансы тых самых папулістаў, якія апошні, вось некалькі хвілін таму узгадаў, той же нямецкая АфД, існуюць іншыя правыя партыі, напрыклад, той же Францыі, можам узгадаць спадарню Ле Пен і гэтак далей, якія могуць прапанаваць еўрапейскім выбаршчыкам і падаткаплатнікаў лёгкае, трошачку амаральнае рашэнне. Паглядзіце, ну, можа быць, і не трэба, можа нам гэтай войны не трэба, гэтай войскі не трэба, можа быць, вось трэба нейкае такое прамежкавае рашэнне прыняць, неяк отдадим Путину Украину. Ну, подумаешь, нам-то шо, зато спокойно. А ну, им все одно как бы не справиться с этим монстром. Вось. І тут мы бачым, што простое, што гэта непрыемныя рашэнні. Дзякуй, што вы сказалі, гэта вы, а не я. Праз гэта непрыемныя рашэнні, праз гэтую велізарную, нават непрымальную затрымку з прыняццём гэтых рашэнняў падвышаюцца вось падобныя шансы на тое, што гэтая пастка можа быць альбо занадта небяспечнай, альбо нават спрацаваць, і у частцы краін гэта можа прывесці да ўлады тыя
тыя часткі іх існуючых элітаў, еўрапейскіх элітаў, якія могуць пайсці на вось нейкія маральныя альбо амаральныя кампрамісы дзеля таго, каб супакоіць сваіх еўрапейскіх выбаршчыкаў. Ну вось тое, што мы маглі назіраць у 2014 годзе, мінскія пагадненні, гэтак далей. Вось мы все гэта памятаем. Вось і адкладзеныя так сапраўды непрыемныя фінансавыя рашэнні мы бачым, як яны адгукнуліся ў 2022. Антон, давай на завяршэнне паглядзім на гэтую сітуацыю трошачку вот з іншага боку, у тым ліку з нашага беларускага глобусу. То бок с аднаго боку мы бачым, што і Трамп незадаволены НАТО, і еўрапейскія краіны з іншых прычынаў, але незадаволеныя НАТО. З трэцяга боку тут как бы папулісты правыя падымаюць галаву, чакаючы моманту даць ці выказаць, прапанаваць выбаршчыку, рацыянальна налаштаванаму меркантыльнаму еўрапейскаму выбаршчыку сваю прапанову, як можна пазбегнуць павелічэння тратаў ваенных і адпаведна как бы змяншэнне выдаткаў сваіх са сваёй кішэні. Мы маем Пуціна, які назірае за гэтымі ўсімі працэсамі, і наколькі ёсць верагоднасць, што ён паспрабуе скарыстацца гэтым спрыяльным, можа быць, для сябе момантам, таму што колькі разоў мы чулі, што ва ўкраіне Расія ваюе не з Украінай, а найперш з Еўропай, з Захадам, з НАТО там і гэтак далей. Ну вот табе момант, там незразумела, што раздрай, неспакой, там нейкія там непаразуменні, можна скарыстацца. І тут, сыходзячы з беларускага глобуса, наколькі Беларусь тут можа быць уцягнутая ўсе гэтыя працэсы і скарыстаная тым жа Пуцінам у сваіх такіх вось магчымых планах супрацьстаяння з Еўропай. Ну, перш за ўсё, я лічу, што Беларусь ужо выкарыстаная ў гэтым сэнсе, то бок не трэба чакаць нейкіх арыгінальных крокаў з боку Пуціна. Усе гэтыя крокі рабіліся і пасля мюнхенскай прамовы Пуціна ў 2007 годзе і пасля 14-го і сапраўды пасля 20-го. То бок, безумоўна, вайсковае-палітычнае кіраўніцтва Расіі назірае, і вось праз гэтую досыць ужо доўгую вайну і праз тое, што чым даўжэй яна цягнецца і чым даўжэй Еўропа прычынаецца у тым ліку ў сваёй мажлівасці перадаваць узбраенне альбо вырабляць і перадаваць узбраенне ўкраіны, канешне, гэты сацыяльны ціск падвышаецца і гэта гуляе на руку таму ж Пуціну, то бок безумоўна гэта так. Адначасова з гэтым мы бачылі, як апошнім часам, скажем так, Расія дадала дадатковыя інструменты гэтага ўплыву, той же самый славуты арэшнік, які то ёсць у Беларусі, то яго няма, альбо яго прывозяць, альбо яго не прывозяць. Частка краін нават тэхнічна, калі яны будуць ведаць, што гэта ядравая зброя прысутнічае ў Беларусі, па сваіх уласных пратаколах не можа прызнаць наяўнасць у Беларусі ядравай зброі. Ну, напрыклад, у тых же Злучаныя Штаты ёсць афіцыйны спіс краін, дзе яны прызнаюць наяўнасць ядравай зброі. Напрыклад, Ізраіль туды не падпадае, хаця ўсе ведаюць, што ў Ізраілі ёсць ядравая зброя, але ж гэта недакладна вядома. Ну і Беларусь таксама вось падпадае вось гэтую такую шэрую зону, не толькі з пункту гледжання США, але ж іншых краінаў. То бок, безумоўна, Беларусь зараз выкарыстоўваецца. Але ж Беларусь, як той самы той самы проксі можа згуляць у вельмі цікавую гульню, і Беларусь можа мець пэўныя магчымасці у гэтай гульне, у тым ліку з пункту гледжання бяспекі. Прабачце меня, паважаныя вядучыя, прабачце меня, паважаныя гледачы. Тут мы мусім узгадаць той же прыклад Фінляндыі, але ж не праз оптыку фінляндызацыі, якая апошнім часам вельмі дзіўнай рыторыцы гучала беларускім
беларускай дэмакратычнай супольнасці, мы мусім узгадаць, як Фінляндыя прыняла пэўныя рашэнні вельмі складаныя, дарэчы, для сябе з пункту гледжання і бяспекі і рэпарацыі і так далей пасля другой сусветнай вайны. Альбо мы можам ўзяць прыклад той же Фінляндыі, калі яна вось за апошнія гады далучылася да НАТО пасля расійскай агрэсіі. То бок гэта можа быць шанец для Беларусі ў будучыні, калі і для Еўропы можа быць патрэбная Беларусь, яны краіны Еўропы могуць убачыць у Беларусі нарэшце сваю нейкую патрэбу, як яны убачылі гэтую патрэбу ў Фінляндыі, і правесці досыць хуткія рашэнні, як гэта працавала з гэтай краінай. Тут я мушу узгадаць, я наведаў Фінлянду ў мінулым годзе, у тым ліку сустракаўся з мясцовымі сінтанкамі і прадстаўнікамі ўрады, якія працуюць на накірунку бяспекі, і было вельмі дзіўна чуць, як самі фіны апісваюць вось працэс далучэння да НАТО, як ён успрымаўся ў сваім фінскім грамадстве, што навіна тым, што гэтая краіна далучылася да НАТО, яна па іх словах пратрымалася штосьці каля тыдня у мясцовых СМІ, а потым яна неяк знікла, бо ніякай вялікай навіны гэта не зрабіла для фінскага грамадства, хутчэй здзіўленне, што ёсць нейкія натаўскія стандарты, якім трэба падпарадкоўвацца, а мы ўвесь гэты час неяк разлічвалі толькі на сябе, у нас былі нейкія стандарты, яны лепшыя, чым у НАТО, а зараз нам чамусьці нейкая НАТО кажа, што нам трэба панізіць нейкія свае стандарты альбо змяніць. Гэта вось чаму гэта адбываецца. Да чаго я гэта кажу? Беларусь, дзякуй Богу, яшчэ не была цалкам паглынутая Пуціным, паглынутая кіраўніцтвам Расіі, і ўсё ж такі захоўвае пэўную суб'ектнасць. То бок пакуль у Беларусі застаецца пэўная суб'ектнасць, гэта можа нарэшце прыцягнуць увагу тых же еўрапейскіх палітыкаў, якія зараз пераглядаюць стан бяспекі ў Еўропе і планы на бяспеку ў Еўропе. І, магчыма, у сярэднетэрміновай перспектыве, зараз мы, конечно, не кажам пра, вось, не ведаю, пра заўтра або панядзелак, у сярэднетэрміновай перспектыве згуляць на карысць Беларусі, калі Беларусь будзе разглядацца як адзін з патэнцыяльных партнёраў, як гэта зараз мы апошнія годы бачылі з Украінай. Бо я досыць скептычны наконт таго, што калі Пуцін заўтра памрэ, усё вайскова-палітычнае кіраўніцтва на Расіі адумаецца і зменіць свой светапогляд. Магчыма, наступны чалавек, які будзе пасля Пуціна, можа быць такім жа альбо нават горш, бо цалкам расійскія эліты мы бачым, як ставяцца да усяго іншага света і да таго, што сама Расія робіць і ва Ўкраіне, і ў іншых краінах, у тым ліку і ў Беларусі. Да, недарэмна кажуць, пашкрабі рацы расейцам, і пад ім абавязкова знойдзецца імперец. Таму лепей адпаўзаць, як кажуць, падалей ад гэтай небяспечнай і краіны, і ўвогуле ідэалогіі. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі быў амерыканіст і дарадца агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва Антон Пенькоўскі. Подписывайтеся на сацыяльныя сеткі агентства, сачыце за нашими анонсами. Для гэтага подписывайтеся на YouTube канал Еўрарадыо, ставьте падабайкі, націскайце на званочак, расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна. На сёння развітваемся, але сустрэнемся с Антоном і з вами усімі неўзабаве. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна.